у яго ўспрыманні вось гэтыя крывічы, дрыгавічы, радзімічы, яны працягвалі сваё існаванне цягам стагоддзя. Яны былі калісьці там, але яны дажываюць да тых часоў, калі ён праводзіў свае даследаванні. Ён пачаў працаваць там, ён пачаў шукаць падпрацоўку, працуе, выкладае і гісторыю, і геаграфію, і што толькі можа, і ў іншую школу ідзе, каб браць грошы, каб мець магчымасць займацца навукай. Асаблівы грамадскі рэзананс выклікае знаходка перапіскі імператара Мікалая II. На адным з падгарышчаў у горадзе знаходзяць скруткі тэлеграм. Добрый дзень, шановное гаспадарства, з вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я, Дзягель Ганна. Рада вас вітаць у новым сезоне. Гэта восень у нас цяпер, новы сезон падкасту, летом мы все адпачывалі, я спадзяюся, вы добра адпачылі, тому што я адпачыла нармальна. Гэты выпуск традыцыйна ўжо падтрымлівае онлайн-гіпермаркет 21 век бай. У сярэдзіне у нас будзе сумесная рубрика. Не перамотвайцеся, не пераключайцеся. Я падрыхтавала там чарговую цікавостку. Сёння у нас у гасцях кандыдат гістарычных навук, дацэнт, гісторык Александра Вайтович. Вітаю. Добрый дзень. Сёння у нас такі выпуск, напэўна, ўжо можна плейліст такі выпускаў рабіць падкасту біяграфічны. Да? Сёння у нас выпуск прысвечаны асобе з беларускай гісторыі і асобе з беларускай навукі. Раскажыце, ласка, чыё жыццё вы цяпер даследуеце і чаму вы зацікавіліся гэтай асобай? Так склалася гістарычна, што я з аднаго боку займаюся археалогіяй, а з іншага боку мяне вельмі прываблівае гісторыя навукі, гісторыя археалогіі і тых людзей, якія так ці інакш займаліся гэтай і сумежнымі справамі. І асаблівы мой інтарэс выклікае час міжваенны 20-30-х гадоў. І адной з асобаў, якая дзейнічала ў гэты час, з'яўляецца Ісаак Абрамавіч Сербаў. Гэты чалавек дзейнічаў у розных накірунках, крыніц пра яго дзейнасць даволі шмат, і таму, здаецца, усе падставы гэтай крыніцы знайсці, абагуліць і напісаць біяграфію гэтага чалавека сучасных пазіцый. І гэта тым больш актуальна, што ў наступным годзе акадэмічная супольнасць будзе азначаць 155-годдзе з дня нараджэння гэтага выбітнага чалавека. Чаму ён выбітны, чаму ён заслугоўвае памяці, сёння мы і паразмаўляем. А скажите, ласка, здаецца, можа быць шырокаму слухачу, такому зусім шырокаму невядома, але прынамсі гісторыкам даволі вядомая асоба. Звычайна такое пытанне, а што там нешта новае можна знайсці? Хіба ўжо там не даследавана ўсё? Высвятляецца, што можна. І розныя бакі дзейнасці гэтага чалавека раней даследаваны не былі. Гэта класна. Я вельмі такое люблю. Окей. Давайте, уласна кажучы, пагаворым, што гэта за асоба так біяграфічна. Пачнем спачатку. Адкуль ён узяўся? Дзе ён нарадзіўся? У якой сям'і нарадзіўся? І якая ў яго была, скажем так, першасная адукацыя, магчыма? Ісаак Абрамавіч Сербаў нарадзіўся ў вёсцы Кульшыч. Звычайная вёска, звычайная сям'я. Калі ён нарадзіўся, он, напэўна, сам не ведаў, таму што ён сам пісаў сваіх біяграфіях і 25, і 27, і 29 мая. Дакладна вядома, што яго хрысцілі 30 мая, і ён атрымаў імя ў гонар Ісаакія. Адпаведна, вось пра гэтага святога ён згадваў і пазней тлумачыў, чаму ён такое своеасаблівае імя меў. Ён нарадзіўся вёсцы Кульшычы, і гэтая вёска мела выключнае значэнне ў яго далейшай навуковай біяграфіі. Праз усё жыццё ён вяртаўся ў родныя мясціны. Рэчка Ухлясць стала месцам, дзе ён праводзіў вельмі шмат экспедыцый, і гэта месца, сапраўднае месца сілы для Сербава. Зноў-такі звычайная сялянская сям'я. У 8гадовым узросце хлопчыка адправілі вучыцца ў школку. Ён там некалькі гадоў адвучыўся. Калі ему было 11 гадоў,
ён ужо пайшоў зарабляць на хлеб у суседнюю вёску, стаў настаўнікам школы граматы. Пра школу гэтага тыпа пісаў Якуб Колас у вёсцы «Новая зямля». Ну, наперадзе была даволі цьмяная будучыня, і хлопец вырашыў вучыцца далей. І ў тыя часы вельмі часта маладыя людзі вучыліся экстэрнам, яны вучыліся самі і здавалі іспыты у вучылішчы, і гэтым шляхам пайшоў і малады чалавек. В прынцыпе, гэта патрабавала дысцыпліны, гэта патрабавала высілкаў, но гэтых якасцяў характара нашаму герою не бракавала паўз усё яго жыццё. Ён атрымаў такую адукацыю, стаў першым пісьменным чалавекам у сваёй вёсцы, потым пайшоў вучыцца далей у Полацкую настаўніцкую семінарыю. У 1892 годзе маладога настаўніка адпраўляюць выкладаць у Хоцімск. Гэтага пачынаецца яго настаўніцкая кар'ера, якая будзе цягнуцца наступныя дзесяцігоддзі. Ён працуе настаўнікам, і гэты чалавек, відавочна, вельмі вялікай жыццёвай энергіі. 200 дзяцей у яго падначаленні, ён стварае ім адпаведную умову навучання, ён стварае хор. Гэты хор набывае вядомасць у горадзе, і Ісаак Сербаў шукае сябе, як можна зразумець. Вось ён спрабуе стварыць бібліятэку, ён арганізуе латарэю, каб знабыць грошы на пакупку кніг. Ён піша ў Магілёўскія губернскія ведамасці нейкія нататкі. Ён сябе шукае, і, відавочна, такая актыўнасць не спадабалась уладам. Яго маладога настаўніка вельмі актыўнага, паспяховага накіроўваюць, нібы ў ссылку маленькую вёсачку Карма, дзе ён некалькі наступных гадоў працуе. І пасля яго зноў вяртаюць у Хоцімск, дзе ён атрымоўвае новыя адказныя заданні, стварае школу новага тыпа, яго хваляць на старонках тых жа Магілёўскіх губернскіх ведамасцей. То есть гэта даволі вядомая ў настаўніцкім асяроддзі асоба. І вось з аднаго боку вось гэта настаўніцкая дзейнасць, а з другога боку пошукі сябе, пошукі заняткаў па душы. І такім заняткам становіцца дзейнасць краязнаўчая, этнаграфічна, археалагічная. І гэта зноў-такі не дзіва, таму што ў тыя часы этнаграфія была даволі папулярным заняткам сярод інтэлігенцыі, сярод моладзі. Улады не вельмі падтрымлівалі этнаграфічную дзейнасць, як дзейнасць, якая спрыяе сепаратызму, а на нізах, наадварот, гэта ўспрымалася як нейкае такое праяўленне таго самага пафасу народавольчыцкага, пафасу, звязанага з вывучэннем народу, з адукацыяй таго народа і гэтак далей. То есть гэта была модная, папулярная справа. Іншае пытанне, што не ва ўсіх хапала імпэту пераводзіць гэтае захапленне ў нейкую прафесійную дзейнасць, а Сербаву хапіла. І гэта, відавочна, склалася не толькі дзякуючы асабістым якасцям, но і, дзесьці, можа быць, выпадкам лёсу. А справа ў тым, што у час, калі Сербаў настаўнічаў у гэтых розных вёсачках і мястэчках, адным з інспектароў, які інспектавалі гэтыя навучальныя установы, быў вядомы этнограф, археолог Юдакім Романович Романаў. Ён займаўся актыўнай навуковай дзейнасцю, но ён жа займаўся такой жа актыўнай папулярызатарскай дзейнасцю. Ён у сваю арбіту ўцягваў вельмі шмат гэтых усіх мясцовых настаўнікаў, святароў, школьнікаў. Яны былі яго корэспандэнтамі, ён пра гэта пісаў на старонках сваіх прац. І адным з яго памочнікаў становіцца і настаўнік Сербаў. Першая іх задакументаваная сумесная дзейнасць адносіцца да 1903 года, калі Романаў збіраў матэрыялы з Магілёўскай губерніі і дасылаў іх у Санкт-Петербург, музей імператара Александра. У гэтую справу ён уцягваў шмат сваіх памочнікаў, і адным з яго памочнікаў і стаў Ісаак Абрамавіч, які збіраў матэрыялы, і Роману гэты матэрыялы вельмі хваліў. І вось так вось гэтая сумесная дзейнасць сфарміравалася, і супрацоўніцтва гэтых двух выбітных асобаў працягвалася і далей. А далей такога настаўніка актыўнага, відавочна добрага пераводзяць у Гомель. Нам можа паказацца дзіўным, што ўвесь
увесь час гэтага настаўніка перакідваюць з месца на месца, ну, зноў-такі, у тагачаснай практыцы гэта было нармальна. Настаўнікі рэдка засіджваліся на адным месцы даўжэй за 3-4 гады. Яго пераводзяць у Гомель, ён там працягвае працаваць, ён там працягвае вучыцца, зноў-такі самавукам, вучыцца, здае экзамены, набывае званне хатняга настаўніка. В універсітэт он не мог ісці, а гэта званне мог атрымаць, і гэта адкрывала перад ім новыя кар'ерныя перспектывы. І яго ставяць дырэктарам вучылішча, яго рэарганізуе. І з аднаго боку гэта вельмі актыўная дзейнасць настаўніцкая, з іншага боку вельмі актыўная дзейнасць грамадская, таму што ідзе рэвалюцыя, настаўніцкія розныя саюзы, і Сербаў там прымае актыўны удзел. Ён займаецца размеркаваннем грошай, якія паступаюць на розныя рахункі для падтрымкі тых настаўнікаў, якіх няма грошай. Ну, ён вельмі вядзе актыўную дзейнасць. А гэта які год гомельскі перыяд? Гэта гомельскі, гэта 903-909 гады. Вось які такі час няпросты. І з усімі гэтымі справамі ён не забывае в сваім захапленні краязнаўчай дзейнасцю. І у прыватнасці менавіта да гэтага часу гомельскага перыяду адносяцца першыя сведчанні фотаграфічнай дзейнасці. Романаў, які жыў у Магілёве, пераязджае па пэўных прычынах у Вільню, супрацоўніцтва працягваецца, і Романаў піша брашуру пра скіткоўскую царкву, вядомую царкву на Гомельшыне, а Ісаак Абрамавіч фатаграфуе выявы іконы, выявы царквы, і гэта друкуецца ў Вільні. Адначасова ён, працуючы дырэктарам вучылішча, кантактуе з тымі краязнаўцамі, якія жывуць у Гомелі. Адным з такіх краязнаўцаў з'яўляўся Фёдор Жудро, які ў гэтай самай школцы быў законавучыцелем. Знаёмства у выніку перарасло ў супрацоўніцтва і падрыхтоўку ілюстраванага нарыса пра Гомель, які быў апублікаваны трошкі пазней. Так, гэта гомельскі перыяд. Да? А што пасля Гомелю было? Куды ён зноў пераехаў? А далей у 1909 годзе гэтага настаўніка пераводзяць у Стоўбцы Мінскай губерніі. Там ствараецца вучылішча гарадскога тыпу, это трошкі больш высокі ўзровень школы, і патрабуюцца настаўнікі. І вось ён там становіцца адным з настаўнікаў і займаецца выкладчыцкай дзейнасцю надалей. І адначасова, відавочна, ён не спыняў сваёй краязнаўчай дзейнасці. Прынамсі, у 1912 годзе ён узгадваў, што Мінскае плато ён аб'ездзіў уздоўж і ўпоперак. І менавіта, верагодна, ў час, калі ён жыў у Стоўбцах, у 1909-1910 годзе ён і вывучаў абшар, якім называў Мінскім плато. Гэта тэрыторыя сучаснай Меншыны. І у вольны ад выкладчыцкіх абавязкаў час Ісаак Абрамавіч наведваў гістарычныя мясціны Заслаўя, Ракава, іншых абшараў. Ён апісваў геаграфічныя асаблівасці гэтай тэрыторыі. Ён збіраў легенды і запісваў нейкія спевы у вёсках. І гэты матэрыял ён у далейшым выкарыстоўваў у сваіх працах, но не ўсе з гэтых прац аказаліся апублікаванымі. А якіх поглядаў вось у сваіх працах ён прытрымліваўся ў навуковым плане? То бок, якія ў яго, можа быць, навуковая канцэпцыя прасочваліся? Дзякуй за пытанне. Сапраўды, Ісаак Абрамавіч не проста ездзіў па тых ці іншых мясцінах і запісваў нешта. Паралельна з этнаграфічнай дзейнасцю ён пачаў абследаваць нейкія мясціны з археалагічнага пункту гледжання, фіксуючы гарадзішчы, фіксуючы курганы. Гэтыя ўсе разрозненыя звесткі у яго трансфармаваліся ў пэўную сістэму. І падчас сваіх даследаванняў цягам дзесяткаў гадоў, у прынцыпе, канцэпцыя Ісаака Абрамавіча не надта змянялася. Як можна меркаваць, ён вельмі добра ведаў тую літаратуру, якую мог знайсці. Прынцыпным настаўніку это было складана, но ён стараўся. І ён добра ведаў ідэі даследчыкаў пра існаванне летапісных племёнаў Драгавічоў, Радзімічаў,
радзімічаў, крывічоў. Відавочна, ён вельмі добра ведаў працы Карскага, дзе ён пісаў пра тое, што гэты племянны перыяд існаваў, пасля ён змяніўся абласным і стала тварацца беларуская народнасць. Але сам Ісаак Абрамавіч трошкі па-іншаму ставіўся да вось гэтых этапаў гісторыі. У яго ўспрыманні вось гэтыя крывічы, дрыгавічы, радзімічы, яны працягвалі сваё існаванне цягам стагоддзя. Яны былі калісьці там, але яны дажываюць да тых часоў, калі ён праводзіў свае даследаванні. Ён прытрымліваўся ідэі аб племянным падзеле беларускага народа. Вось сучасны беларускі народ дзеліцца на некалькі племёнаў. Яны, конечно, з таго часу змяніліся, але нейкія сляды старажытнасці можна прасачыць і зараз. Гэта, па вялікаму рахунку, абсалютна эвалюцыянісцкі падыход. Ідэі эвалюцыянізма ў навуцы 19 стагоддзя былі цалкам сабе папулярныя, і вось гэты погляд сербаў выкарыстаў для трактоўкі беларускага народу. І адсюль ідэі аб перажытках, абсалютна эвалюцыянісцкая ідэя аб тым, што нейкія элементы культуры духоўнай, матэрыяльнай захоўваюцца да нашага часу. Мы іх можам вывучаць, неяк разумець нешта і з сучаснасці, і з мінулага. І вось гэтая эвалюцыянісцкая трактоўка была для сербаў уласціва і ў 20-е гады. Трэба значыць, што яна крытыкавалася. У 20-е гады яна крытыкавалася асабліва востра, але гэта асабліва не бянтэжыла даследчыка. Нават напрыканцы 20-х гадоў у друку мы можам знайсці ўзгадкі пра дрыгавічоў, радзімічаў, крывічоў в сучаснасці. Гэта праява ўсё таго ж падыходу. Адным словам, ён склаў для сябе такую схему развіцця з эвалюцыянісцкага падыходу, і лёс склаўся так, што ён пачаў працаваць у Мінскай губерні. Адпаведна, у сферу яго інтарэсаў патрапіла Палессе, і з яго пункту гледжання гэта былі дрыгавічы. Падправілі бы яго віцебскую губернію, вывучаў бы ён крывічоў. Это ў дадзеным выпадку не прынцыпова. То бок я правильно разумею, што ён, узяўшы вось гэтую ідэю аб існаванні племёнаў, дрыгавічаў, радзімічаў, крывічаў, і вывучаючы сучасную яму этнаграфію, ён шукаў у вось гэтым этнаграфічным матэрыяле, у тым ліку сляды старажытнасці. Менавіта. Ён напісаў пра тое, вось, я апісваў, напрыклад, нейкія ножыкі, а мы абсолютно такія ж ножыкі можам знайсці ў курганах. Яны шыбіта, там, каліта, нейкія гэтыя гаманцы з крэсівамі. Мы гэта можам знайсці ў археалагічных помніках падчас раскопак. Яны дажываюць да нашага часу. Ён адкрытым тэкстам такую думку і праводзіў. Круто. Пра крытыку мы паговорым потым. Давайте вернемся да яго біяграфіі, да? Значыцца, гэтым усім ён займаўся ў стаўцах, да? А калі адбываецца росквіт яго этнаграфічнай дзейнасці? У 910 годзе настаўніка ў чарговы раз пераводзяць, на гэты раз яго пераводзяць у цэнтр губерніі, у Мінск. Ён становіцца настаўнікам другога мушынскага гарадскога вучылішча. Ён пачынае выкладаць розныя дысцыпліны, ад геаграфіі да мовы. Ён займае пасаду звышштатнага настаўніка, а гэта азначае, што ён на падмене, яго сітуацыя такая вельмі няпэўная. Сёння ёсць праца, заўтра становіцца менш, ён бярэ пад працоўку выглядзе школьнага бібліятэкара, грошай у яго ў абрэз, але гэта яго не спыняе на шляху менавіта навуковай дзейнасці. Перавод у Мінск адкрывае перспектывы вось той самай этнаграфічнай і археалагічнай у пэўнай ступені дзейнасці. Ён якраз у 10 годзе становіцца сябрам двух арганізацый Мінскага царкоўна-гістарычна-археалагічнага камітэта і Віленскага аддзялення расійскага імператарскага геаграфічнага таварыства і прыступае да вельмі актыўнай дзейнасці. Тут справа такая. Значыць, мы казалі пра яго погляды, мы казалі пра тое, што ён вельмі старанна вывучаў усё, што мог знайсці. Ён шукаў пасля знаёмых гэтыя кнігі, ён спрабаваў выпісваць з Санкт-Петербурга, каб быць у курсе навуковага парадку дня. Ён чытаў да Норзапольскага пра тое, што Верхняе Палессе – гэта рэгіён, напэўна, заселены
славянамі да гэтага ніхто на гэтай тэрыторыі не жыў. Адпаведна, Ісаку Абрамавічу з яго канцэпцыі было вельмі цікава вывучаць вось гэтыя першыя этапы, і ён услед за разважаннямі Донур-Запольскага скіраваў свой погляд на верхняе Палесе і Чэрвеньскі раён, Бабруйскія абшары, вось гэтыя землі, і ён стаў выпраўляцца, вось толькі яго перавялі, ён ужо зіму 11-го года выпраўляецца на гэтыя тэрыторыі, некалькі раз туды ездзіць, бярэ пасведчанні таварыства, каб была нейкая афіцыйная папера. І зразумеўшы, што гэтыя рэгіёны вельмі цікавыя, яны далёкія ад цывілізацыі, яны глухія, там гэтая вся культура можа быць у такім першабытным стане, ён туды выпраўляецца, і летам 11-го года ён не толькі разгортваецца у поўную сілу у плане запісаў рознай этнаграфічнай інфармацыі, не толькі ў плане фіксацыі моўных асаблівасцяў, не толькі ў плане фіксацыі археалагічных старажытнасцяў, гарадзішчаў, курганоў, это все таксама фіксуе. Ён пачынае актыўна фатаграфаваць, вось менавіта з той мэтай, каб захаваць узоры той культуры, якая вельмі хутка можа ісці ў нябыт. І гэта яго дзейнасць уражвае усіх. У мінскім царкоўным археалагічным камітэце яго называюць фанатыкам. Ён апошнія свае грашы выдатковыя на гэтыя паездкі. Старшыня камітэта Андрэй Снітка кажа, што без Сербава мы як без рук. Тое ж самае у віленскім аддзяленні імператарскага геаграфічнага таварыства. Працы Сербава высока ацэньваюць, іх раюць, рэкамендуюць да друку, і гэта чалавек, аўтарытэт якога вельмі хутка становіцца вельмі трывалым. У 12-м годзе Ісак Абрамавіч выпраўляецца ў чарговую паездку, на гэты раз у цэнтры яго ўвагі не тое, што называў верхнім Палесем, але тое, што ён называў палямі, ніжнім Палесем. Ну, гэта тэрыторыя Случаны, гэта тэрыторыя заходняй Беларусі. І ён вывучае гэтыя абшары па той схеме, якую ўжо сам для сябе абкатаў. Гэта збор этнаграфічных даных, гэта зборы моўных асаблівасцяў, гэта фіксацыя ўсіх археалагічных помнікаў, якія толькі ён можа ухапіць, ну, перадусім, канешне, гарадзішаў і курганоў, тое, што візуальна лёгка прасочваць. Паралельна з гэтым ён апісвае цікавосткі геаграфічнай, асаблівасці глебы, рэльефу і гэтак далей. І фатаграфічная частка гэтай экскурсіі яшчэ адзін вельмі важны складнік працы. Так, сапраўды, вось яго фатаграфічная дзейнасць, напэўна, адна з такіх таксама знакамітых частак, і гэта вельмі каштоўныя. Але мы пра гэта яшчэ пагаворым. А што адбываецца далей пасля вось гэтага, мовна кажучы, мінскага перыяду? Ці застаецца ён, да якога часу ён тут застаецца? Ён хоча працаваць у Мінску. Канешне, яго праца яго не вельмі задавальняе з пункту гледжання становішча, з пункту гледжання фінансавага складніку. Стае пытанне, можа перайсці на пасаду інспектара, кажучы нашай мовы, дырэктара іншай школы, і папечыцель Віленскай вучэбнай акругі вельмі высокага меркавання аб Ісаку Абрамавічу, но няма пасадаў. Вось, а з пункту гледжання навуковай дзейнасці нікуды Ісаку Абрамавічу не хочацца перамяшчацца. Вось тут тут все налажана, ён выязджае на свае экскурсіі, як гэта называлася, і ў яго велізарныя навуковыя планы. І тут вось экспедыцыя 12-го года з выбітнымі навуковымі вынікамі, якія трэба перасэнсоўваць. Ён піша справаздачу аб паездцы, ён піша нарыс Дрыгава аб тых тэрыторыях, якія вывучаў цягам апошніх гадоў, процьма ўсяго. І тут прыходзіць навіна пра тое, што з 1 студзеня 13 года ён мусіць усё кінуць і пераехаць у Вільню. Там вызвалілася месца настаўніка у чарговым вучылішчы, і вось гэтую вакантную пасаду аддаюць Ісаку Абрамавічу. Ён не хоча страшна. Для яго гэта вось проста руйнаванне ўсіх планаў, і да таго ж, як жыць у той Вільні на заробак настаўніка, які ўвесь свой вольны час, усе свае сродкі выдаткованы на навуку. Вось як? Ён не хоча. І яго
яго калегі, яго сябры спрабуюць неяк яму дапамагчы. Андрэй Снітка, Еўдакім Раманаў пішуць Шахматаву у акадэміку ў Санкт-Петербург, які фактычна курыраваў всю дыялекталагічную працу тагачаснай расійскай імперыі, што вось ёсць такі настаўнік. Дарэчы, і сам Сербаў перапісваўся Шахматавым, таму выбітны лінгвіст ведаў асобу сціплага настаўніка мінскага вучылішча. Адным словам, гаворка ідзе пра тое, што трэба паспрыяць усімерна вяртанню перспектыўнага навукоўца і добрага выкладчыка назад у Мінск. Но не проста яго вярнуць назад на пасаду, а трэба даць яму пасаду інспектара, таму што ён цалкам гэтай пасады заслугоўвае. І Шахматаў усе неабходныя паперы ў Вільню дасылае, но ў Вільні ўсе сталі катэгарычна супраць гэтага, таму што добрыя настаўнікі патрэбны ўсім, перспектыўныя навукоўцы віленскаму аддзяленню расійскага імператарскага геаграфічнага таварыства таксама вельмі патрэбныя. На сербаў вялікія стаўкі робяцца. Ну і все, на гэтым вся гэтая сітуацыя і скончылася. Яму дазволу на пераезд на іншае месца не далі. Ну, зноў такі, што рабіць было Сербаву? Ён пачаў працаваць там, ён пачаў шукаць падпрацоўку, працуе, выкладае і гісторыю, і геаграфію, і што толькі можа, і ў іншую школу ідзе, каб браць грошы, каб мець магчымасць займацца навукай. І ён працягвае займацца гэтай навукай. І ў 2013 годзе ён выпраўляецца ў паездку на Палесе, і зноў ён праводзіць невялікія археалагічныя даследаванні, і зноў ён апісвае геалагічныя, геаграфічныя асаблівасці, і зноў ён збірае этнаграфічныя даныя. Ось вядомыя вічынцы, гэта вынік паездкі 13-го году. А з іншага, і фотаздымкі ён, канешне ж, робіць куды ж без гэтага. А з іншага боку, вось апроч такіх, ну, скажем так, комплексных, ну, скажем так, краязнаўчых у чымсьці экспедыцый, ён пачынае ўсё больш цікавіцца археалогіяй. І, канешне, улады ставіліся да этнаграфіі, ну, вельмі насцярожана, як мы ўжо казалі, бачылі ў гэтым перспектывы сепаратызму. І археалогія таксама не надта падтрымлівалася. Но, тым не менш, віленскае таварыства спрабавала нешта рабіць. У 13-м годзе сябры таварыства праводзілі раскопкі пад Смаргонню, і Сербаў у іх удзельнічаў. У 13-14 годах на Віленшчыне праводзіў свае даследаванні Яткоўскі. Ісаак Абрамавіч відавочна ў гэтых даследаваннях удзельнічаў. І ён задумаецца і пра ўласныя археалагічныя працы. Акрамя таго, вось якраз у гэты час, у 13-м годзе, Раманаў, які жыве ў Вільні, задумваецца аб стварэнні таварыства, якое вывучала Магілёшыну, якая яго прываблівасць, і ствараецца таварыства па вывучэнні беларускага краю, па вывучэнні менавіта Магілёшыны, і Сербаў становіцца адным з удзельнікаў гэтага таварыства. Ці прымаў ён удзел у раскопках, якія таварыства ладзіла ў 13-м годзе, цяжка сказаць, но пазней ён капаў і праводзіў археалагічныя даследаванні пад эгідай гэтага таварыства. А акрамя таго, Ісаак Абрамавіч не парываў і сувязяў з мінскім царкоўна-археалагічным камітэтам і Сніткам, і да канца дзеяння гэтага таварыства да 17-го года ён быў сябрам гэтага таварыства, хоць і жыў у розных мясцінах. І ў 14-м годзе гэтае таварыства бярэ адпаведны дазвол у Санкт-Петербургу на правядзенне археалагічных даследаванняў на тэрыторыі мінскага павета, навагродскага павета, яшчэ некаторых мясцін. І аўтабіяграфіі 20-х гадоў Сербаў згадваў пра тое, што ён разам з мінскім царкоўна-археалагічным камітэтам праводзіў раскопкі ў Заслаўлі, Навагрудку і яшчэ некаторых мясцінах. І, верагодна, вось гэта ідзе гаворка пра гэты час, калі ён жыў у Вільні. І інфармацыі пра ход і вынікі гэтых даследаванняў у нас вельмі мала, но вядома толькі, што ў Заслаўлі яны праводзілі раскопкі магілы Рагнеды, і это быў вельмі вядомы помнік, яго все ведалі, туды экскурсіі ладзіліся, туды все турысты ездзілі, это было такое папулярнае турыстычнае месца. І там былі праведзены раскопкі, і падчас гэтых даследаванняў Сербаў знайшоў некаторыя рэчы, манету тым ліку, і гэтую манету ён пасля доўга ў сябе атрымаў. Ужо 20-е гады ён згадаў пра гэтыя раскопкі, і
казаў, што перадаць гэтую манету, знойдзены калісьці ў Заслаўлі, у Беларускі дзяржаўны музей. Ну і апроч гэтага ўсяго мы казалі, што Ісаак Абрамавіч сваю родную вёску, сваю родную рэчку вельмі любіў, туды вяртаўся, і археалагічныя абследаванні берагоў Угледзі ён таксама рэгулярна праводзіў, і там ён знайшоў помнік, знайшоў цікавы матэрыял. Гэты матэрыял ён перадаў Раманаву з тым, каб той зрабіў вызначэнне, но пасля Ісаак Абрамавіч скардзіўся, што Еўдакім Раманавіч гэтыя знаходкі кудысьці там перадаў Лейпцыгу нейкаму антыквару. І так вось гэта ўсё скончылася. Таму маштаб інтарэсаў, зацікаўленасцяў гэтага чалавека уражваў, і вынікі яго дзейнасці таксама былі значныя. У мяне ў сувязі з гэтым пытанне асабістага характару. А сям'я ў яго была? Ён там ажаніўся, дзеці, там нешта такое. Альбо ён вось праца і навука, і ўсё. Дзякуй за пытанне. Дакументаў не вельмі шмат асабістага характара па Ісааку Абрамавічу можна было знайсці, но можна сказаць, што калі ён жыў у Гомелі, ён ужо меў сям'ю. У яго была жонка Матрона Пракопаўна. Па нейкіх узгадках яна паходзіла з святарскай сям'і, і дзяцей у сужонкаў не было. Яны паўз усё жыццё ішлі ўдвух, і, як можна меркаваць, Матрона Пракопаўна падтрымлівала свайго мужа. У прыватнасці, зноў-такі, па сямейных легендах менавіта сям'я жонкі дапамагла сціплому настаўніку набыць свой першы фотоапарат. Пазней Матрона Пракопаўна дапамагала свайму мужу падчас працы ў розных установах ужо пасля рэвалюцыйнага часу. Яны былі разам, і я магу меркаваць, што ён меў вельмі добры сямейны тыл. Вялікую падтрымку сямейную. Дзякуй. Мы гаворым такім чынам пра 913 год, а вось 914 год. А якім чынам Ісаак Абрамавіч перажыў Першую сусветную вайну, як ён адгукаўся на тыя падзеі, якія адбываліся напрыканцы рэвалюцыі, як ён сустрэў рэвалюцыю, што адбывалася з ім у гэты перыяд? У 14 годзе Ісаак Абрамавіч атрымавае новае прызначэнне. Летам яго робяць інспектарам Трокскага вучылішча. Ён становіцца дырэктарам школы ў Троках. Гэта невялічкі гарадок, і у Ісаака Абрамавіча з'яўляецца новая адказная пасада. Ён прыступае да працы, і літаральна праз некалькі тыдняў пачынаецца Першая сусветная вайна. Як ён сустрэў пачатак гэтай вайны, сказаць цяжка. Ці быў ён такім ура-патрыётам, як многія тыя часы, цяжка сказаць. У сваіх лістах ён апісваў гэты час як ваенная встряска. Было шмат, відавочна, усялякіх праблем. Ён, пакуль дзесьці там ваенныя дзеянні вядуцца, займаецца навукай, асвайваецца ў Троках, пачынае вывучаць нейкія мясцовыя пасяленні, нейкую мясцовую культуру тых беларусаў, якія яшчэ там жылі, краімаў, тых тюркамоўных народаў, якія з часоў Вялікага княства Літоўскага жылі. Ён працягвае займацца навукай у тогда настаўніцкай дзейнасці. Але гэта ўсё заканчваецца 15-м годзе, калі пачынаецца вялікае наступленне нямецкага войска, і пачынаецца поўны хаос, і сям'я Сербавых выпраўляецца ў бежанцы. Перад гэтай паездкай Ісаак Абрамавіч перадаў на захаванне віленскім навукоўцам свой фотоархіў, які налічваў звыш 1500 фотаздымкаў і негатываў, вельмі вялікую частку сваей рукапіснай спадчыны. Рабіць няма чаго, ён выпраўляецца ў бежанцы, ён апынуўся ў Ромнах, што на Украіне, а да канца 15 года атрымаў выклік і пераехаў у Магілёў, дзе ў хуткім часе стаў інспектарам народных вучылішчаў. Ўжо не сам робіць настаўнікам, але правярае працу настаўнікаў. Там ён жыў, там ён працягваў навуковую дзейнасць, выйшла яго манаграфія пра сакуноў, ён стаў вывучаць археалагічную і этнаграфічную спадчыну Магілёўшчыны, як ён пісаў, запісваў песні радзімічаў, вывучаў гарадзішчы мясцовыя. Всё, нічога не змяняецца. Куды б яго лёс не закідваў, ён заўсёды знойдзе чым заняцца, заўсёды будзе працягваць навуковую дзейнасць. Ён паступіў на вучобу ў Маскоўскі археалагічны інстытут,
і поўны усялякіх спраў і планаў. І тут у канцы 16-го года высвятляецца, што яго збіраюцца рабіць інспектарам вучылішча, якое плануюць ствараць у Магілёве. Ён павінен быць і інспектарам, метадыстам, яшчэ кіраваць нейкай чарговай школай. Ён вельмі не хоча гэтага. Прыязджае ў Магілёў стары знаёмы папішыцель, адзін з інспектароў віленскай навучальнай кругі, і ён кажа, што летом 17-го года ў Мінску будзем скрываць чарговую школу, мы вас зробім інспектарам, і гэта натхняе. Ісаак Абрамчын хоча вярнуцца ў Мінск, цікавіць першую чаргу магчымасць вярнуцца да навуковай дзейнасці. Но планы, як зразумела, аказаліся іншыя. Пачатку 17-го года адбываецца вядомая падзея, лютаўская рэвалюцыя, і Сербаў сустракае гэтую рэвалюцыю вельмі прыхільна. Ну, прынамсі, у сваіх асабістых лістах ён вельмі узрушана віншуе з наступленнем эпохі свабоды, роўнасці, братэрства. Ён натхнёны гэтым. І паралельна ідуць самыя розныя працэсы ў грамадстве, і Сербаў да іх далучаецца. Ён грамадскай дзейнасцю займаўся на світанку свайго жыцця, і зараз і ў Магілёве ствараецца Магілёўскі камітэт, які задумваецца аб будучыні Беларусі. Ідзе гаворка пра стварэнне нейкай часы ў федэратыўнай расійскай дзяржаве, гаворка ідзе пра развіццё беларускай мовы, беларускай культуры, і гэта тое, да чаго прыступае Сербаў. Ён з вялікім імпэтам уключаецца ў дзейнасць гэтага Магілёўскага камітэту. Ён выступае з лекцыямі, ён выступае з дакладамі. Летам камітэт збіраецца правесці Дні вольнай Беларусі, такое вялікае мерапрыемства, шмат актыўнасцей, каб назбіраць шмат грошай на беларускую справу. Ісаак Абрамавіч, адзін з актывістаў гэтага, ён і прапануе, што можна зрабіць і якія буданчыкі з цыганкай паставіць, каб яшчэ больш грошай сабраць, і сам са скарбонкай ходзіць, і сам гэтыя грошы падлічвае. То есть ён адзін з рухавікоў гэтай беларускай справы ў Магілёве. А далей, у жніўні 17-го года яго пераводзяць у Сальцы. Зноў даюць яму новае заданне, і ён выязджае, гэта тэрыторыя Расіі, Новгародская, Пскоўская землі, і ён становіцца там дырэктарам новай школы, новага вучылішча, якое там ствараецца. І там у Сальцах Сербаў і сустракае падзеі кастрычніцкай рэвалюцыі, все тое, што пайшло потым. Гэты выпуск падкасту падтрымлівае онлайн-гіпермаркет 21 век бай. І зараз будзе наша сумесная рубрыка. Мы гаворым сёння пра біяграфію беларускага археолага, этнографа Ісаака Абрамовича Сербова. І акурат у наступныя хвіліны вы будзеце слухаць пра перыяд 20-30-х гадоў яго жыцця. І перыяд 20-х гадоў быў вельмі цікавым у тым ліку ў гісторыі Беларусі. Адным з накірункаў было пабудова новага быту, новага побыту ў Савецкім Саюзе, у тым ліку ў БССР. Гэта адным з накірункаў, адным з інструментаў будаўніцтва вось гэтага эксперыментальнага новага быту была арганізацыя камун. І гэта было як бы і такім рэалізацыяй пабудовы камунізму. І ў тым ліку будаваліся камуны і на тэрыторыі БССР. Так, адной з формаў пабудовы гэтых камун было будаўніцтва цэлых дамоў камун, якія нават у самой архітэктуры адлюстроўвалі вось гэтую рэалізацыю новага быту. У чым гэта выражалася? Справа ў тым, што сацыялісты разглядалі жанчын таксама як роўных мужчынам, але каб захвоціць жанчын у пабудове сацыялізму, трэба было нейкім чынам іх асвабадзіць ад забеспячэння побыту мужчынам, таму што пры, вось, умоўна кажучы, царызме мыццё, пранне, прыгатаванне ежы, усё гэта забяспечвалі жанчыны. Адным з лозунгаў вось гэтага новага быту было вызваленне жанчын ад дамашняга рабства. Сімвалам гэтага вызвалення, практычная рэалізацыя гэтага вызвалення было таксама пабудова вось гэтых дамоў камун. Так, дамы камуны, яны будаваліся па ўсім Савецкім Саюзе.
яны не прадугледжвалі, напрыклад, вялікую кухню, таму што навошта там нешта гатаваць. Трэба было пітацца ў сталовых. Напрыклад, вось была ў Мінску фабрыка кухня, куды можна было прыйсці і паесці. А навошта там нейкае месца для прання бялізны, калі можна пайсці і ў спецыяльным месцы вось гэтую бялізну папрасці. Спецыяльныя людзі маглі гэта папрасці. Дамы камуны яны прадугледжвалі ўвогуле нават нейкія сумесную маёмасць, сумесны побыт, сумесны адпачынак і нават сумесныя сем'і. Пра гэта падрабязна вы можете пачытаць у манаграфіі Александра Гужалоўскага «Сексуальная рэвалюцыя ў савецкай Беларусі» в 1729 годзе. Вельмі раю, але я б хацела тут адзначыць, што вось гэтыя дамы камуны, яны захаваліся нават і сёння. У Мінску таксама захаваліся, але, напэўна, самым знакамітым, які захаваўся на сёння, ёсць дом камуна у Гомелі. Ён быў пабудаваны ў 21-31 гадах па праекце архітэктара Шабунеўскага. Ён займае нават і сёння цэлы квартал, пабудаваны па літарай П. Якім чынам там была арганізавана гэта жылая прастора. На другім і шостым паверхах размяшчаліся жылыя ячэйкі з кухнямі-нішамі, комната адпачынку, агульныя кухні і санузлы. А на першым паверсе былі памяшчэнні агульнага карыстання, такія як сталоўка, бібліятэка, дзіцячая установа і іншыя аб'екты. Такім чынам, вось гэты дом функцыянальна выражаў вось гэтую ідэю новага побыту. Трэба сказаць, што не заўсёды вось гэтыя ідэі былі ўдалымі, і потым ужо ў 30-е гады адышлі ад гэтых такіх новых ідэяў, але гэтыя эксперыменты скончыліся, але як помнік эпохі дамы камуны засталіся. Сёння наш побыт займае нашмат менш часу, чым 100 гадоў таму. Ёсць шмат і побытавай тэхнікі, якая спрашчае наша жыццё, ёсць і побытавая хімія, якая больш эфектыўна дазваляе нам альбо самім рабіць прыборку, уборку, альбо запрашаць спецыяльна абучаных людзей на гэта. Дзякуй Богу, сёння ў нас ёсць выбар. Выбар таксама ёсць і ў онлайн-гіпермаркеце 21 век бай. Калі ласка, пераходзьце па спасылцы ў апісанні, абірайце бытавую тэхніку, якая вам больш даспадобы, якая будзе спрашчаць ваше жыццё. Абірайце сродкі для прання, для уборкі, для ўсяго, чаго хочаце, каб таксама спрашаць сваё жыццё. Карыстайцеся, калі ласка, промакодам DIAGEL21, каб атрымаць зніжку ад 3 до 5% на ўсе катэгорыі тавараў у каталогу, акрамя і так акцыйных. Вяртаемся да Сербова. Такім чынам ён сустрэў кастрычніцкія падзеі на тэрыторыі Расіі. Як ён на іх адрэагаваў і чым ён займаўся вось у самым канцы 10-х гадоў. Кастрычнік 17-го года Ісаак Абрамавіч сустракае ў Сальцах. Ён сустракае тыя змены, што адбываюцца цалкам прыхільна, і неўзабаве становіцца кіраўніком губернскага аддзелу народнай адукацыі. Той час адбываюцца змены ў сістэме адукацыі, вводзяцца новыя тыпы школ, адмяняюцца тыя прадметы, якія выкладаліся раней, і ён знаходзіцца ў эпіцэнтры гэтых падзей. Гледзячы на тое, што яго шмат працы, нягледзячы на тое, што навокал бурляць рэвалюцыйныя падзеі, Ісаак Абрамавіч не адмаўляецца ад навуковай дзейнасці. Ён адпраўляе Шахматаву рукапіс чарговага тэксту, які напісаў на падставе вынікаў працы 13-го года. Ён знаходзіцца ў Сальцах, побач Новгародская земля, Пскоўская земля і побач Вялікія Лукі, якія Шакарскі калісьці называў беларускай тэрыторыяй. Там мяжа распаўсюджання па карскам беларускай мовы. Ісаак Абрамавіч карыстаецца магчымасцю вывучаць тое, што яму заўсёды цікава. Таму яго навуковая дзейнасць вядзецца, публіцыстычная дзейнасць таксама вядзецца. Ён дасылае ў Вільню падборку тэкстаў пра беларускія народныя спевы, і в гэтым плане навуковае жыццё віруе. Але жыццё паўсядзённае ўсё горш і горш з кожным днём, уводзяць скарткі, есці няма чаго. І напрыканцы 18-го года Сербаў з жонкай вырашаюць вярнуцца ў Магілёў на сваю радзіму, што яны і робяць. Яны пераязджаюць і пачынаюць працаваць у магілёўскім аддзеле народнай адукацыі. Некаторы час Ісаак Абрамавіч выконвае абавязкі старшыні гэтага аддзелу, потым сыходзіць з гэтай пасады і ўзначальвае аддзел, які займаўся зборам і аховай
помнікаў, зборам і аховай каштоўнасцяў. І літаральна праз некалькі тыдняў пасля вяртання Сербава ў Магілёў уключаецца ў склад РСФСР. І, адпаведна, жыццё там пачынае весціся па тых умовах, якія былі ў гэтай рэспубліцы. А менавіта нас цікавіць сістэма аховы помнікаў. У РСФСР былі прыняты дэкрэты, згодна з якімі ўся музейная спадчына, ўся архіўная спадчына павінна была на месцах назапашвацца і эвакуіравацца, перавозіцца ў Маскву. І, власна кажучы, Ісаак Абрамавіч Сербаў, які знаходзіцца на чале аддзела па ахове помнікаў, пачынае займацца менавіта гэтым. Ён са сваімі падначаленымі пачынае збіраць усю расцярушаную спадчыну па ўсіх ваколіцах Магілёва. І гэта все зводзіцца ў губернскі цэнтр. Асаблівы грамадскі рэзананс выклікае знаходка перапіскі імператара Мікалая II. На адным з падгарышчаў у горадзе знаходзяць скруткі тэлеграм. Гэта знаходка выклікае велізарную цікавасць. Пра гэта паведамляюць у Маскву, адтуль прыязджаюць эмісары, гэта все канфісковаюць, і спадзяванні Сербава з яго паплечнікамі гэта все надрукаваць не спраўджваецца. Но, тым не менш, назапашванне ўсіх магчымых каштоўнасцяў працягваюць, літаральна з полымя выцягваюць гэтыя архіўныя рэчы, музейныя прадметы. А тут адбываюцца такія падзеі, што пераводзяць цэнтр губерні з Магілёва ў Гомель. Ідзе грамадзянская вайна, навокал усялякія падзеі віруюць, але летам 19-го года адбываецца гэты пераезд, пераводзяць цягнікамі ўсе назапашаныя багацці з Магілёва ў Гомель. Тут вельмі вялікую дапамогу ім аказвае яго жонка, яна кіруе часткай пераезда. І вось пададзел перабіраецца ў Гомель. Працягваецца праца па зборы ўсіх магчымых каштоўнасцяў, дзе што можна выцягнуць з полымя рэвалюцыі. Это все назапашваецца ў горадзе. І у Гомелі самая галоўная перліна — гэта палац Паскевічаў, які быў падчас падзей рэвалюцыйных разбураны. Уже не будзем гэта заглубляцца. Сэнс у тым, што ён проста амаль зруйнаваны. І вось две асноўныя праблемы Ісаака Абрамавіча. Гэта палац Паскевічаў, які трэба хоць як рамантаваць і прыводзіць у парадак, і гэта музейны фонд. На базе гэтага губернскага музейнага фонду ствараецца музей імя Наталлі Троцкай. Это асобная была вялікая падзея, палітычная акцыя, і ствараецца гэты музей, які прыцягвае наведвальнікаў. Гэта лета 19-го года, грамадзянская вайна трывае, і з Масквы паступаюць сігналы пра тое, што трэба гэтыя ўсе каштоўнасці перавозіць у Маскву. І напрыканцы лета Ісаак Абрамавіч каля 600 пудоў самых каштоўных рэчаў перавозіць з Гомеля ў Маскву, і фактычна на гэтым губернскі фонд, істотна бяднее. Застаецца палац Паскевічаў, дзе няма людзей, толькі нейкім выпадкам з'яўляюцца спецыялісты ў горадзе, эвакуяваліся з другіх мясцін. І вось можна гэты музей паставіць дырэктара. Калі музейны фонд фактычна весь вывезены, прыходзіць з Масквы новая установка, збіраем бібліятэчны фонд, і вся ўвага кідаецца на гэта. Ісаак Абрамавіч узначальвае камісіі губернскія па збору кніг і пачынаюць назапашваць кнігі. Паралельна з гэтым ён яшчэ дзе што можна спрабуе збіраць нейкія старыя рэчы, і іх раздаюць усялякія установы. Ствараецца ў горадзе дом селяніна. Ісаак Абрамавіч займаецца абсталяваннем гэтага дома. Такі таксама важны палітычны праект, каб сяляне прыязджалі, тут у горадзе спыняліся, не проста гасцініцы, яны маглі далучацца да новага быта і адукоўвацца. Вось, гэта тое, чым ён займаецца. А далей падзеі развіваюцца так, што у краіне, у РСФСР бярэцца дзяржаўны кірунак на ліквідацыю непісьменства, што цалкам зразумела. І, канешне, Ісааку Абрамавічу, як чалавеку дасведчанаму, даручаюць працу ў гэтым кірунку. І амаль весь 20-й год ён ужо адыходзіць ад спраў музейных і займаецца арганізацыяй кампаніі па ліквідацыі непісьменства. Акрамя таго, ён займае такую адказную пасаду ў всей гэтай сістэме. Ён хоча ўступіць у камуністычную партыю. І паведныя заявы робіць, но яго не прымаюць, абвінавачваюць яго у тым, што ён великодержавный
дзяржаўны шавініст, яго спадчына такая кепская, што ён хоча прымацца да кампартыі, і не бяруць. Адпаведна, гэта выклікала, пэўныя плёткі, гэта выклікала пэўную рэакцыю негатыўную у тым асяроддзі. Ісаак Абрамавіч нарэшце звальняецца з гэтага губнар-аду, жыць дзесьці трэба, ён упаладкоўваецца сістэму нарэшце кааперацыі, тут якраз НЭП пачынае разгортвацца кааперацыя, яна запатрабаваная сфера дзейнасці, ёсць на што жыць, але гэта не праца мары. Ісаак Абрамавіч хоча вярнуцца да навуковай дзейнасці, няма магчымасцяў. І ён у пачатку 23-го года піша ліст Ігнатоўскаму у БССР, у Мінск. Я беларус, я хачу жыць, працаваць на Беларусі, я хачу займацца навуковай дзейнасцю, я гатовы пераехаць да вас. І гэтую просьбу выслухоўваюць, і яго запрашаюць у Мінск. І летом 23-го года Сербаў пераязджае ў Мінск. І пачынаецца новая старонка, нарэшце яго мара жыцця спаўняецца, нарэшце можа вярнуцца. Але да навукі ў яго рукі не даходзяць яшчэ доўгі час, таму што яго запрашаюць на пасаду намесніка галоўнага інспектара аддзела сацыяльнага выхавання наркамата асветы БССР. Гэта пасада прадугледжвала працу ў школьнай справе. То бок дасведчанага настаўніка, метадыста бяруць па спецыяльнасці працаваць на дзяржаўную пасаду. І галоўная праблема, з якой сутыкаецца школьная сістэма БССР, з тым, што вельмі вялікая частка дзяцей у прынцыпе не ходзіць у школу. І вось з восень 23-го года Ісаак Абрамавіч прымае самы непасрэдны ўдзел у справе усталявання сістэмы усеагульнай адукацыі ў БССР, стварэнне планаў, высвятленне районавання, высвятленне колькасці патрэбных школаў, размеркаванне, запросы матэрыялаў для таго, каб гэтай школы будаваліся. Вось вся гэтая арганізатарская справа цягам 23-24 гадоў ляжыць на Сербаве. У 24 годзе адбываецца збуйненне БССР. Частка тэрыторый, якія раней выходзілі ў РСФСР, уключаюцца ў тэрыторыю нашай краіны. І гэта значыць, што ўсе тыя планы, якія ствараюцца ў 23-м, трэба перайначваць. І гэта яшчэ больш працы. І гэта тое, чым Сербаў займаецца вельмі актыўна. І менавіта як сябар, і менавіта як член гэтага сацвыху, ён пачынае уцягвацца ў дзейнасць інбілкульта, і ад сацвыху ён там пачынае працаваць. І паралельна з гэтай дзейнасцю адміністрацыйнай ён выкладае ў БДО. То есть гэта было для яго сумяшчальніцтвам. Такім чынам, у 20-е гады ён працуе ў сацвыху? Да, у 26-м ён цалкам адтуль сыходзіць і канцэнтруе сваю працу на інбілкульце, на камісіі па ахове помнікаў пры інбілкульце. І ў гэтай сістэме інбілкульт пасля акадэміі навук ён працуе і надалей. БДУ для яго ўвесь час як сумяшчальніцтва, у канцы 20-х проста этнаграфія адтуль сыходзіць, і ён таксама. І такім чынам вось у 20-е гады паступова ён нарэшце займаецца ўжо выключна навуковай дзейнасцю, так я разумею. Адыдзя ад дзейнасці ў сацвыху, сапраўды Ісаак Абрамавіч сканцэнтраваўся на дзейнасці навуковай, этнаграфічнай, археалагічнай па ахове помнікаў, і ён працаваў у межах інбілкульта, потым з трансфармацыяй інбілкульта ў Беларускую акадэмію навук стаў супрацоўнікам Інстытута гісторыі Акадэміі навук. Дзе працаваў усе 30-е гады? З невялікімі перапынкамі ў сярэдзіне 30-х, пасля таго, як яго звольнілі з Інстытута гісторыі, ён застаўся ў Інстытуце эканомікі, і, в прынцыпе, з Акадэміяй навук былі звязаны ўсе яго да пачатку 40-х гадоў усе этапы жыцця. І ён там працягваў археалагічную, даследчыцкую, этнаграфічную дзейнасць. Добра, тут спойлер, ён памёр у 43-м годзе. Як ён сустрэў Вялікую Адчынную вайну і якім чынам скончылася яго жыццё? Чэрвень 41-го Ісаак Абрамавіч сустрэў поўны планаў на распрацоўку этнаграфічных праблем, але гэтаму ўжо не было наканавана здзейсніцца. У чэрвені 41-го ён эвакуяваўся з жонкай, нарэшце яны дабраліся да Тамбова, дзе аселі, і з пошуку знайшоў працу ў Тамбоўскім педагагічным інстытуце, дзе выкладаў. Ён спрабаваў займацца навуковай дзейнасцю, ён падтрымліваў сувязі з калегамі з Акадэміі навук, і в другой палове 42-го года ішла гаворка пра тое, што яго будуць выклікаць у Самарканд, дзе ствараліся адпаведныя акадэмічныя установы, но ён не паспеў атрымаць патрэбныя выклікі і пераехаць, працуючы са студэнтамі, ён дзесьці там захварэў і у пачатку 43-го года памёр. Зразумела. Але ён
ён ўжо быў даволі сталы чалавек на гэты момант, я так разумею. Ён нарадзіўся ў якім годзе? 71-м. 71-м, 40. Ну да, так нармальна ўжо. Зразумела, дзякуй вялікі, сапраўды вельмі такі вялікі абшар дзейнасці і натуральна, што мы ў межах нашай размовы далёка не ўсё паспелі абмеркаваць. Я жадаю вам плённага даследавання асобы Ісаака Абрамовича Сербова, каб гэта вылілася і ў публікацыі, і ў артыкулы, і каб новыя звесткі знаходзіліся вельмі лёгка. А мы перайдзем да пытанняў нашых падпісчыкаў, якія задавала ў сацыяльных сетках перад нашым запісам. І хочу зрабіць камплімент нашим подписчикам, потому что пытанні вельмі цікавыя, вельмі такія хорошыя. І, канешне, кожнае пытанне можна было б таксама раскрыць больш падрабязна, але я вас папрашу ўсё ж такі коротка адказаць на гэтае пытанне. Пачнем з Telegram. Тут у нас одно пытанне паступіла ад юзера Андрей. Чытаў стары артыкул па сухараўскім могілкам у Менску, дзе узгадваецца пра экспедыцыю 25 год. Ну, я скарачу. Уласна кажучы, пытанне. Якія былі знаходкі і аб чым яны сведчаць? Дзякуй. Одна з першых археалагічных экспедыцый, у якіх Ісаак Абрамович прыняў удзел у 20-х годах, была якраз экспедыцыя па вывучэнні пятроўскіх і рылаўскіх курганоў. Гэта былі тады Рылаўшчына, Пятроўшчына, вёсачцы каля Мінска, і сталі ў Інбелкуль даходзіць звесткі пра тое, што там знішчаюцца старажытнасці. І Ісаак Абрамович на той момант быў сакратаром камісіі па ахове помнікаў. І, адпаведна, ён выправіўся ў экспедыцыю, былі праведзеныя абследаванні, якія паказалі стан захаванасці. Пасля з дапамогай студэнтаў БДУ і калег Ісаак Абрамович у маі 25 года правёў раскопкі гэтых курганоў і выявіў матэрыялы, якія ён аднес да 7-11 стагоддзя. Там было трупапакладанне, зверху над нябожчыкам, як ён апісваў, клалі калоду, зверху выкладалі гліну, разводзілі вогнішча з рызнай, і сліды гэтага ён выявіў. І для самого даследчыка вось гэтыя матэрыялы сталі падставай для разважанняў над шляхамі зносін у мінулым. Ён казаў пра тое, што вось гэтыя знаходкі сведчаць пра тое, што нашы продкі гандлявалі і з захадам, і з усходам. Дзякуй вялікі. Так, пытанне з Instagram ад юзера Грувасты. Як былі арганізаваны экспедыцыі? Транспарт, пражыванне. Ісаак Абрамович Сербаў праводзіў экспедыцыі цягам некалькі дзесяцігоддзяў, і ў розныя часы экспедыцыі былі розныя. Паколькі мы сёння паспелі паразмаўляць толькі пра рэвалюцыйны этап, то спынімся на гэтых экспедыцыях. Яны, в прынцыпе, былі арганізаваны па стандартнаму алгарытму. Ісаак Абрамович выбіраў сабе пункты ў якасці базы. Да гэтых пунктаў ён дабіраўся, потым вывучаў цягам некалькіх дзён вёсачцы ў наваколлі гэтай сваёй базы, это вялікая вёска альбо мястэчка, і пасля таго, як ён тут заканчваў працы, ён пераязджаў у другі такі пункт. Ён спачатку планаваў перамяшчацца ў межах вось гэтай выбранай тэрыторыі на ровары, пасля стала зразумела, што сяляне з гэтага смяюцца, і гэта несур'ёзна, ён ад ровар адмовіўся і перабіраўся дзе пешкам, дзе на падводах, дзе на аўтамабілях, а начаваў, калі пускалі, то на нейкім пастаялым двары, ці знаходзіў месца ў школе, у настаўнікаў, а часам яго выганялі, і ён быў вымушаны мяняць свае планы і пераходзіць у суседнія вёскі. Да, цікава, што з ровару смяяліся. Прыходзілася хадзіць пешкі як сур'ёзны чалавек. Яшчэ одно пытанне ад Грувасты. Якой фотатэхнікай карыстаўся Сербаў у экспедыцыі? Мы ведаем дакладна пра фотатэхніку да рэвалюцыйнага часу. Ён сам пісаў у сваіх справаздачах, што это быў кодак, і, мяркуючы па ўсяму, гэта быў кодак семейства Браўні, і калі ўжо зусім удакладняць, то, мяркуючы па тых памерах фотаздымкаў, якія ён апісваў, это быў кодак Браўні нумар 2. Это была фотатэхніка вельмі распаўсюджаная, самая папулярная, самая разрэкламаваная ў тыя часы. Дзякуй. Пытанне з Instagram ад юзера А. Балбераў. Цікава было паслухаць пра археалагічныя працы ў Клімавічах у 25 годзе і пра працы на грунтовым могільніке калочынцаў каля Новага Быхава. Пра Клімавічы патрэбная перадгісторыя. У Клімавічах у пачатку 20-го стагоддзя хадзіла легенда, што ў горадзе калісьці быў дамініканскі кляштар, ён быў разбураны, і на яго фундаменце пабудавалі турму. І ў 19 стагоддзі, калі ў турме рабілі рамонт, у адной з камер правалілася падлога, і там убачылі шафы з кнігамі, паперамі
паперамі, не інакш сцвярджала легенда, гэта архіў ордэна прапаведнікаў, але начальнік турмы загадаў усё замураваць і нікога не пускаць. І вось гэтую легенду ў пачатку 20 стагоддзя паспрабаваў праверыць мясцовы настаўнік ярослаўцаў. Ён нейкую сцяну ўбачыў, далей не пайшоў. І ў 25 годзе Сербаў, як сакратар камісіі, выправіўся ў гэты горад, каб праверыць гэтую легенду. І як пісаў часопіс «Полымя», легенды былі разбураны, ніякіх лёхаў не было знойдзена. Але падчас гэтай экспедыцыі Сербаў паспеў сустрэцца з краязнаўцамі і ім нагадаць пра тое, што трэба захоўваць і ахоўваць гісторыка-культурную спадчыну краіны. А про Новы Быхаў сітуацыя такая. Ваколіц Новага Быхава даследаваў Романович у пачатку стагоддзя. У 25-м годзе у ваколіцах Быхава праводзіў разведкі студэнт БДУ Шута, ён быў фанатам археалогіі, і ён сам з Новага Быхава там знайшоў урны, і ён прынес гэтай урны супрацоўнікам Белкульта, і ты захапіліся, што трэба даследаваць. А Новы Быхаў гэта мясціны родныя для Ісака Сербава, у прынцыпе. І ён выправіўся ў гэтыя мясціны, там правёў вялікую экспедыцыю ў 25-м годзе, і ў тым ліку каля Новага Быхава знайшоў некалькі помнікаў каменнага веку, некалькі гарадзішчаў, селішаў, і вось тое, як ён называў, поле пахавальных урнаў. І цягам 26-27 гадоў ён вяртаўся на гэтае месца, праводзіў там раскопкі. Ён пісаў пра тое, што там былі знойдзены рэшткі трупаспалення, што памерлых спальвалі, засыпалі іх парэшткі ў урны, гэтыя урны прысыпалі зямлёй, і датаваў ён гэта 10-11 стагоддзем. І з раскопкамі гэтага магільніка звязана адна... Гэты могільнік быў вельмі вядомы, пра яго часта пісалі ў СМІ у той час, і аднойчы Улашчык, Мікалай Улашчык, вядомы гісторык, які тады быў студэнтам БДУ, вырашыў пажартаваць і расказаў карэспандэнту газеты «Звязда», што Сербаў падчас раскопак гэтага магільніка выкарыстоўвае трактар. Карэспандэнт паверыў, і на старонках газеты «Звязда», партыйнай газеты, з'явілася нататка пра тое, што Сербаў выкарыстоўвае трактар, той трактар разворвае поле, потым ідуць жанчыны з граблямі, яны знаходзяць матэрыялы, а наступным годзе будзе больш трактараў, яшчэ больш жанчын з граблямі. І гэтая нататка выклікала абурэнне ўсіх, і праз некалькі дзён у «Звязде» з'явілася абвяржэнне Белкульта, велізарны артыкул, дзе расказвалася, што гэта все паклёп, пасквіль, і Ісаак Абрамович Серба праводзіць свае раскопкі ў поўнай адпаведнасці з навуковымі патрабаваннямі. Да, цікава, канешне, дзякуй вялікі. І апошняе пытанне ад юзера Вітэра. А як ён сам фармуляваў сваю нацыянальную ідэнтычнасць? Мы часткова гэтае пытанне ўжо закраналі. Яго першая публікацыя адносіцца да канца 19 стагоддзя. Ён напісаў вялікі артыкул пра то, як Хоцімск сустракаў каранацыю Мікалая II, і там напісаў «Мы рускія людзі, мы рускія людзі». І на старонках сваіх прац у 10-е гады ён таксама пісаў з аднаго боку пра тое, што рускія людзі, а з іншага боку для яго беларуская мова была наша родная мова, беларуская родная мова. Вось гэта дваістасць была. Далей падзеі рэвалюцыйныя, лютаўская рэвалюцыі, з аднаго боку ён піша Шахмату пра тое, што мы, рускі народ, нарэшце заслужылі вось гэтага шчасця, а з іншага боку у тыя самыя дні ён актыўна дзейнічае як член Магілёўскага камітэта. І першыя дакументаваныя звесткі пра тое, што ён себя называў беларусам, адносяцца, мною былі выяўлены да 23-го года, калі ён пісаў ліст да Ігнатоўскага з просьбай, каб яго запрасілі Беларусь, таму што ён беларус. Ну і далей ён ужо паўсюль сябе называў беларусамі. То есть, якім чынам адбывалася трансфармацыя самасвядомасці людзей таго часу, гэта тэма асобнага даследавання. Ну так, але дакладна ён не быў яўрэем, тому што я вось незадоўга да нашай запісу падкасту бачыла ў Фейсбуку допіс, дзе Ісаака Абрамовича Сербава называюць яўрэем. Не. Калі ён Ісаак Абрамович, гэта не значыць, што ён яўрэй. Прабачце. Такі камічны выпадак. Дзякуй вялікі за вельмі цікавы расповед. Мы не ўсё сёння паспелі абмеркаваць, не ўсе этапы жыцця. Калі у слухачоў ёсць пытанні, калі ласка, задавайце іх, мы пастараемся адказаць у каментарыях на YouTube, на Кастбокс ёсць каментарыі, здаецца, ўсё. Але у соцсетках можаце пісаць пад допісам, пад анонсамі у Telegram, у Instagram, у Фейсбуку. Калі ласка, пішыце ваши пытанні, любыя каменты пішыце. Я вельмі вам удзячная, што вы прыйшлі сёння з такой цікавай размовай. Далейшых поспехаў. Дзякуй. А я заклікаю вас подписываться на соцсеткі падкасту, падтрымліваць падкаст на платформе Patreon альбо Buy Me Coffee і карыстацца промакодам Дягіль21 у онлайн-гіпермаркеце 21 век Бай. Дзякуй за ваши каменты, дзякуй за ваши лайки, дзякуй за ваши рэпосты. Я ўсё гэта бачу вельмі ў статыстыцы. Кожны камент прасоўвае контент і да новых сустрэч. Пакуль.